Існуюць дзве Турцыі: турыстычная і дзікая. Мора, пляж – гэта ўсё, канешне, крута, але я не магу больш дыхаць гэтым раскалённым паветрам. Мая душа рвецца ў горы. Для большасці Турцыя – гэта курортны рэгіён, гатэлі all-inclusive, але я паспрабую даказаць вам адваротнае. Прямо зараз я знаходжусь на аўтавакзале у Аланіі і адпраўляюсь у Нігде, нацыянальны парк Аладак-Лар. Калі глядзіш на мапу, разумееш, наколькі розная гэта краіна. Вось ты стаяў на аўтавакзале ў гарачай Аланіі сярод пальмаў, а ўжо праз некалькі соцень кіламетраў вакол цябе бязмежныя анаталійскія стэпы і сухі горны вецер. Дарога да Нігде – гэта час, каб пабыць у цішыні, праверыць мапы і псіхалагічна наладзіцца на аўтаномку. Наперадзе Аладак-Лар, і ён ужо чакае. Падчас падарожжа на турэцкіх аўтобусах часта бываюць вось такія прыпынкі, каб пасажыры змаглі схадзіць у прыбіральню, ну і заадно тут памыюць нам аўтобус. Десять гадзін на аўтобусе і я ў горадзе Нігде. Зараз засталося пераабуцца і валіць на іншы аўтавакзал надоўга. Нігде знаходзіцца на вышыні 1250 метраў над узроўнем мора. І я скажу, у палову 8 сонейка тут ужо даволі прыпякае. А што будзе далей? Ужо на аўтавакзале адкуль адпраўляюцца долмушы. Зараз заскочу ў прыбіральню, пачышчу зубы і ёсць яшчэ адзін рытуал. Як заўсёды па традыцыі, з раніцы мерджимек чорба, чак-то шейкі дрывім. Яшчэ адзін трансфер, рэчы ўжо ў багажніке. У 11 гадзін адправімся і буду амаль на маршруце. Паехаў мой аўтобус. Гэта нацыянальны парк і вапняковыя горы. Шыльда паведамляе, што мы на тэрыторыі нацыянальнага парку Аладак-Лар. Гэтыя гіганцкія вапняковыя горы вакол выглядаюць зусім не так, як звыклыя зялёныя схілы ўзбярэжжа. Гэтыя крокі па асфальце самыя дзіўныя. Ты фізічна адчуваеш, як з кожным метрам пакідаеш звыклы свет за спіной. Наперадзе толькі сцежка і горы. Мне трэба прайсці 3 кілометра па асфальце, і потым ужо будзе трактарная дарога, па якой я буду ўжо падымацца на перавал. Тут вышыня ўжо 1480 метраў. На якой вышыні я сёння буду ночыць, не ведаю, але ўжо дакладна будзе больш за 2200. Вось там удалечы, калі бачна, дарога грунтовая, трактарная, па якой я буду падымацца ў горы, калі не бачна зараз
прыбліжу і пакажу. Вось яна. Менавіта па гэтай дарозе я буду падымацца наверх, на плато. Менавіта па гэтай дарозе пачынаецца мой доўгі шлях наверх. Я стартаваў ад вёскі Пінар-Башы, і зараз кожны крок набліжае мяне да сэрца масіву Аладах-Лар. Чаканні простыя і суровыя. Наперадзе цяжкі працяглы пад'ём, які павінен вывесці мяне на высакагорнае плато. Канчатковая мэта на сёння – дабрацца да колішняга ледавіковага возера Карагёл. Назва перакладаецца як «Чорнае возера», і яно схавана высока сярод вапняковых скал. Там на беразе я і паспрабую сёння заночыць. Сілы, на жаль, мяне пакідалі, і я зразумеў, што да возера сёння я не дайду. Ой, зімна, курва. За сёння атрымалася 1489 метраў агульнага пад'ёма. Ужо спыніўся. Ось такая паляна побач з чабанамі. Вада ёсць, і гэта самае галоўнае. Ну і зараз крыху адпачну і буду ставіць намёт. Першы дзень на гэтым скончаны. Намёт ужо стаіць. Слухайце, сонейка хаваецца. Становіцца вельмі халодна. Не ведаю, колькі зараз градусаў. Трэба будзе потым павесіць гадзіннік і паглядзець. Але па прагнозу я глядзеў, што ўначы тут до 6 градусаў плюс. Так што зараз буду гатаваць вячэру. Ну і можа пабалакаю з чабанамі. Дзень скончыўся там, дзе звычайна заканчваюцца любыя турыстычныя стэрэатыпы. Я спыніўся на начлег недалёка ад мясцовых чабаноў. Людзі гор, яны асаблівыя. Без лішніх слоў яны проста пачаставалі мяне хатнім сырам. У гэтым простым жэсце ўся сутнасць мясцовай гасціннасці, якая грэе лепш за любы пухавік. Гатую сціплую вячэру. У гарах пасля доўгага пад'ёму звычайная ежа набывае зусім іншы смак. Спяшацца няма куды. А потым быў доўгі час цішыні. Я проста лёг на зямлю і доўга-доўга глядзеў на зорнае неба. Высока ў гарах зоркі здаюцца такімі блізкімі, што, здаецца, можна дакрануцца рукой. Менавіта дзеля такіх хвілін ахулі дома сядзець набывае свой сапраўдны сэнс. Добрай раніцы. На што паглядзім? Колькі градусаў было ўначы? Ну, здаецца, ніжэй за 8. Не апускалась. Норм. Калі сонца цалкам асвятляе намёт, унутры становіцца як у лазні. Пара ўставаць. Свежая кава, хуткі сняданак, збор лагера і рушайма далей. Як заўсёды. Дзякуй гэтаму дому. Ідзем к другому. Крышечку, канешне, падмёрз. Уначы было 8, але з раніцы было крыху вільготна. Ось. Ну, чабаны учора пачаставалі сырам, але не захацелі фатаграфавацца. Ну, як ёсць. Все. Валім далей.
Набор вышыні ўжо зараз пайшоў. Па першапачатковым плане я мусіў стаяць на беразе Карагёль яшчэ ўчора ўвечары. Але ёсць выдатная прымаўка пра тое, што станецца з тваімі планамі, калі расказаць пра іх Богу, асабліва горнаму. Аладаглар унёс свае карэктывы, таму да Карагёля я дабраўся толькі сёння. Зато якое святло. Мне здаецца, ўсё роўна камера ніколі не перадасць колеры вады ў горных азёрах. Але гэта вельмі прыгожы колер. Паціху ўжо пачынаю падымацца на перавал. Вось яшчэ колькі чакае набору. Зараз ужо амаль 3000. Сьогодні падымусь до 3, мабуть, 100 буде. Круто в такой локації побыть у тишині. Тільки птушечки співають. І вночі, коли заходить сонечко, ось там десь на вершинях лазают горные всякие козлы, всякой живности, сыпятся камни. И это не вороны. Здаецца, у паходзе час мусіць цягнуцца павольна, але ён ляціць як неўгамонны. Сонца ўжо забіраецца ў самы зеніт. Жлуктаць ваду і думаць пра абед – гэта добра, але наперадзе перавал Челік-Буйдуран. Амаль 3500 метраў над узроўнем мора. Схема простая і суровая. Спачатку выціснуць сябе ўсё на пад'ёме, а ўжо потым на спуску шукаць заценены камень для перакусу. В таких месцах вельмі спякотна. Нема ўвогуле аніякага ветру. Ты як на патэльні знаходзішся. Спякота зашкальвае, а цень сярод гэтых камянёў знаходзіць хіба што суслікі. Вырашыў абедаць прама каля ручая. Ледзяная вада, гарачы перакус і 30 хвілін поўнага рэлаксу. Набіраемся сіл і далей у шлях. Смачный супец. Ежи нормалёва, хапая. Я еще себе до гарбаты зрабіў ось такие ось самаробные казинаки. Семки, арахис соленый. И залю это все цукром. Зараз даем суп, как раз гарбаты настоится. Ось туди. Локація у мене просто супер. Помив ножки, сам обмився. Водиця холодная і смачная. З такой колькасцю вады і ручаёў Аладаглар у гэтым годзе мне вельмі нагадвае поўнач Турэччыны, а менавіта нацыянальны парк Качкар. Таксама адна з маіх любімых лакацый. Калі там хто быў у паходзе, пішыце ў каментарах, як вам
сподобалася там ці ні. Вось яна, сапраўдная вясна ў гарах, хаця зараз ліпень. Неймаверная колькасць кветак і сотні розных водараў у паветры. Я прызвычыўся бачыць аладахлар суровым, сухім і камяністым, але такім яркім, жывым і каляровым я бачу яго ўпершыню. Гэта проста іншая планета. Якая прыгожая крыніца. Трэба напіцца вады з яе. Ну і бутэльку наліць холоднай. А камера набору вышыні не перадае. Вось я нават зараз іду па сцежцы і яна проста з нармалёвым такім пад'ёмам. Ось так. Яшчэ адзін перавал. Ось там, на які мне трэба забрацца. І бляха, там ёсць снег. І сцежка вось якраз ідзе, дзе ляжыць снег. Ну я так разумею, што мне проста трэба будзе заходзіць у лоб. Ну і вось яшчэ адзін сюрпрыз, маць яго. Снег до самого перевала. О, следы идут чисти. Пойду по них. И, бляха, по снегу и еще в лоб. Просто трындец. Поднялся на перевал. Вышиня 3,124. Только что показывало 328, а уже 327. Карацей, тут 328. Мне вось туды на 3600. Там так само ёсць снег, але я уже бачу чисті следы. Далей яны крыху адпачываю. Атрымаю асалоду ад гэтых краявідаў і валю далей набіраць вышыню. Ну і вы паглядзіце. Шикарно просто. А мне вон туди, пакуль бачно. Так, следы яшчэ больш приблизим. О, ось бачно. І потім хоп. І пойду ось туди наверх. Маршрут ускладняецца. З-за шчыльнага снегу сцежка перыядычна проста губляецца. Менш імклівасці, больш увагі да навігацыі. Горы нагадваюць, што расслабляцца пакуль рана. Выйшаў невялікі канфуз. Навігацыя мяне павяла не туды. Ну, навігацыя. Мой трек, які я зрабіў. Я взяў з Вікілока чисті трек. Ось, ну і ён нейкі партачны. Завёў мяне на вяршыню. А прайсці там няма дзе. Ну, блин, там ёсць типа нейкая сцежка, але я вырашыў, ну нахер адзін, мало ли што, калі звалішся, так трындзец. А калі б з кім-небудзь, ну можна было б адзін прайшоў, потым наступны тады ўжо. Карацей, спусціўся уніз і загрузіў свой стары трек, па якім я ішоў. Зараз ось поднимаюся. Ось уже вершиня. Крыху засталося. Адпачну і пойду далей. Я набліжаўся да перавала, такае калесі, месца з проста зашкаліваючай панарамай. У добрае надвор'е адсюль бачна амаль усё. На гарызонце паўстае суровы волат вулкан Эрджіяс, а вакол грудзяцца галоўныя высакагорныя пікі Аладахлара. А прямо под ногами раскрывается глубокая долина и люстерковое озеро. Цяпер мяне будзе павольны зброс вышыні. Трэба будзе спускацца да азёраў. Зараз покажу іх. Калі я планаваў свой маршрут,
я разлічваў спыніцца на возеры Бюйголь. Я зараз ужо побач з ім, але рэчаіснасць зусім іншая. Роўных пляцовак няма, а тыя, якія роўныя, яны засыпаны снегам. То бок, ночыць ставіць намёт на снег і мёрзнуць. Не, лепей я яшчэ пройдусь. Ось само возера да іншага месца. Дайду да Едигёль. Гэта даліна 7 азёраў. Ну і пагляджу, калі будзе там нармалёва, паставлю там намёт. Вось уявіце сабе розніцу тэмператур. Учора у гэты ж час, калі я спыніўся ў той яле, гадзіннік паказваў, гадзіннік ляжаў, і ён паказваў 26 градусаў. Зараз у мяне гадзіннік на руцэ, і ён паказвае 19. То бок, ось зараз зайшло сонейка, схавалася за горы. Тут просто трындзец, холодно стало. І я думаю, што нават калі б там была роўная пляцовачка нейкая, я бы змёрз уначы. То бок, добра, што іду далей. Засталося, мабыць, ужо кілометр, і праз 40 хвілін ужо заваліцца сонейка. Трэба крышачку спяшацца, але зноў гэтыя снежнікі, яны перашкаджаюць нармалёва ісці. Уже адзін праходзіў, з'ехаў на жопе 10 на метраў, бляха, 10. Измена была, тому что там унизу уже были камни. Я думал, добро, что палками смог затормозиться и ногами. Каратей, такие пригоды. Знайшов ось такую полянку. Зараз апранусь спочатку, бо все равно холодна. Вода побач. Може зараз яких палок позбираю, вогнища розпалю, але я сумніваюсь. Тут хутчэй за все раней чабаны стояли. Я не бачу, каб что-нибудь заставалася, які-нибудь палки ці дровы. А так, карацей, зараз апранацца, ставить намет, апранацца, крышечку адпачыць, выдохнуть, атрымаць ад салоду ад гэтага шыкоўнага дня, ад гэтых краявідаў, якія я пабачыў, потым ставіць намет і вячэраць. Раніца пачынаецца з шыкоўных краявідаў. Сярэдзіна ліпеня. Сярэдзіна лета можа быць і не такой уж комфортнай у нацыянальным парку Аладах-Лар. Гэта я ўжо зразумеў на сваім асабістым досведзе. Як кажуць, дурак вучыцца на памылках на сваіх хутчэй. То бок, прагноз надвор'я, які я глядзеў перад выездам, што ўначы тэмпература опускаецца до 5, оказывается, она опускаецца до 1 і нават вода замерзае. Добрай раніцы з плато Едигёль. Што я вам скажу? Моя сацыяпатычная стратэгія спрацавала ідэальна. Усю ноч толькі цішыня, ніякай мітусні, і зараз гэта грандыёзнае ранішняе святло, якое асвятляе вапняковыя гіганты. Кава кіпіць, наперадзе новыя сцежкі. Гэта быў лепшы начлег у маім уласным лагеры на 1 000 000 зорак.
з раніцы з'явілась думка крыху змяніць маршрут. Пайшоў па іншай сцежцы, прайшоў 3 кілометры і упёрся ось у той перавал. В красоўках там нереально будзе прайсці. Ось самі паглядзіце. Ось мне туды. Ну гэта Unreal. А што за перавалам невядома. То бок вяртаюсь назад. Я зноў вяртаюсь да возера Едигёль. Вось дзе там турыстычны кемпінг. І буду ўжо ісці тым маршрутам, якім я ішоў у мінулым годзе. Таму што небяспечна. Вельмі багата снегу. Яшчэ раз паўтарусь. А бяспека гэта самае галоўнае. Таму што ідыёцкае рашэнне можна прыняць за секунды. Ну і таксама можна страціць жыццё альбо атрымаць нейкую траўму. Ось. Лепей врубіць заднюю і вярнуцца яшчэ раз сюды. Карацей, зараз лагер і потым на той перавал. Я калі іду у дзікія соло-паходы, я не люблю кампаніі і таму праходжу міма заўсёды гэтых такіх кемпінгаў і спыняюсь дзе-нибудь адзін. Карацей, сацыяпат. Ось, ну, а гэта кемпінг Едигёль. Тут заўсёды вельмі багата намётаў, таму што турысты ходзяць, хайкеры ходзяць радыялкі і могуць тут завіснуць на тыдзень. Ось, напрыклад, бачыце, ззаду ідуць ужо. Вельмі часта чую, што ў соло-паходах людзі вельмі рызыкуюць. Та мы рызыкуем кожны дзень. Няма розніцы, дзе мы знаходзімся. Калі я знаходжусь в гарах, я з разуменнем падыходжу да кожнага моманту. Да, можа адбыцца які-небудзь няшчасны выпадак, але такі выпадак можа адбыцца і ў групе. Ну, калі загінеш, ну, да, складаней будзе знайсці, але все роўна наше жыццё калі-небудзь скончыцца. То бок, я гатовы рызыкаваць, але гэта рабіць з умом, каб атрымліваць асалоду вось ад усяго гэтага. Ну а ваш выбар заўсёды за вами. Мне застаўся апошні перавал, а далей зацяжны камяністы спуск з сыпухай ужо да самага выхаду з нацыянальнага парку Аладах-Лар. У такія моманты адначасова адчуваеш і палёгку, і лёгкі сум ад таго, што прыгода падыходзіць да канца. Крок за крокам. У баку застаюцца суровыя скалы, а я спускаюся назад да цывілізацыі. Я на перавале, каб на яго забрацца, мне спатрэбілася 45 хвілін. Цяпер толькі спуск уніз. Ось, дзесьці там населены пункт Чукурбак. Зараз прыбліжу, пакажу. Да яго яшчэ хадавы дзень. То бок, сёння яшчэ буду дзе-нибудь ночіць у гарах. Ну а заўтра ўжо буду у Чукурбак. Дзесьці там удалечы.
Я розвітваюсь з національним парком Аладак-Лар. Я кажу до зустрічі, Демір Казік. Я ведаю, што мы абавязкова яшчэ сустрэнемся. Ну а вы, мае даражэнькія, калі жадаеце самастойна зганяць у нацыянальны парк, усю інфармацыю па лагістыцы і маршруце вы знойдзеце ў маім Patreon. Ну і, канешне же, не забывайцеся пісаць каментары і ставіць падабайкі. Ах, да, яшчэ рэпосты.